Зборнік альбома аўтэнтычных рэцэптаў ствараюць у Полацкім раёне ў аснове даследавання мясцовых страў. Інтэрактыўны праект аб'яднаў жыхароў вёсак, краязнаўцаў, работнікаў культуры і, вядома, журналістаў. У меню самыя разнастайныя стравы: полацкія цыбрыкі, крупяныя бліны, старажытныя напіткі. Многім рэцэптам сотні гадоў беларускую кухню пакаштавала Марына Рамановская. Марыя Ракіцкая рэцэпт цыбрыкаў памятае яшчэ з маленства. Гэту страву у яе сям'і часта гатавалі на вячэру. Да стала падавалі са смятанай. Тэхналогію прыгатавання і зараз добра ведаюць гаспадыні ў вёсцы Багатырскай. Менавіта з цыбрыкаў у Полацкім раёне стартаваў смачны праект, у аснове якога вывучэнне мясцовых страў. Раней цыбрыкі ўмелі гатаваць у многіх беларускіх вёсках. Галоўны інгрэдыент – бульба. Гаспадыні з Полацкага раёна яе абавязкова адварвалі. У якасці начынкі часцей за ўсё выкарыстоўвалі грыбы. Вясковыя жыхары, даследчыкі, журналісты. Праект аб'ядноўвае вялікую колькасць удзельнікаў. Вынікам агульнай працы стане тэлепраграма мясцовага тэлебачання і зборнік альбом аўтэнтычных рэцэптаў. Акрамя цыбрыкаў у меню крупяныя бліны, стравы з малака, мёду, свежына. Гатаваць стравы будуць, як і шмат гадоў таму, у сапраўднай печы. Наша задача максимально приблизиться, как оно было изначально приготовлено, дабы не утерять какой-либо вкус. Потому что если мы начнем, скажем, какие-то ингредиенты микшировать на этих комбайнах современных, то из этого получается каша, и как бы теряется весь смысл той же самой души в цыбриках. То есть это все делалось вручную. Праект інтэрактыўны. Даведацца рэцэпт, напрыклад, раўгені, а гэта напітак на аснове жытняй мукі, можна будзе ў спецыяльным відэаблогу ў інтэрнэце. За музычнае афармленне культурна-гастранамічнага эксперыменту адказваюць творчыя калектывы Полацкага рэгіёна. Это очень большой материал. Я понимаю, что мы взялись такой за объемный труд. Участниками непосредственными и сбора материала, и потом его обработки, и выпуска его в жизнь являются жители сельские. Поэтому автоматически каждый из них подключается к этому проекту. Праект будзе доўжыцца на працягу года. Усе стравы, якія ўключаць у зборнік, можна будзе пакаштаваць падчас выставы дэгустацыі. Хутчэй за ўсё, смачная ідэя прыйдзецца даспадобы і турыстам, якія любяць старажытны Полацк, у тым ліку і за гасціннасць. Марына Рамановская, Александр Петровецкі, агентство Теленовин, Полацкий район.